У папярэдняй серыі Жан-Батыст! Почерк Робера. Департамент па справах военно-полонных. Калі тата вернецца? Калі скончыцца вайна? Гутен так? Рэквізіцыя? І забраў 2 трусоў, дзядуля так раззлаваўся. Фрыц нават паперы ніякай не паказаў. Ды на што яму патрэбна столькі ежы? Ганс самавольна рэквізуе прадукты і пастаўляе тысье для продажу на чорным рынку. Ты разумееш, ідыёт? Чаму ён так з жужалай? Яна нічога не зрабіла. Гуд. Доўгія вакацыі. Госць з неба. ад самага пачатку вайны мы мелі адчуванне, быццам неба зрынаецца на галовы. Кожны нешта страціў. Але, на шчасце, адна вераснёвая ноч 41-га паказала нам, што і неба можа прыносіць падарункі. Мама, тата, жужала! Клянуся, было так жахліва гучна, а самалёт ахапіла полымя, а потым ён як выйшаў крутой піке і бум! У мора! Проста перад нашым домам! Так страшна, напэўна. А што з пілотам? Думаю, загінуў. Немцы зноў караюць тэрарыстаў. Гэта не жарты. Тэрарыстаў? Ты пра патрыётаў? Чортавы фрыцы! Не чапай! О, дзякуй, Віолета. Ландрен кажа, што бачыў, як самалёт уляцеў проста ў акіян, а той брытанец, пэўна, даўно корміць рыб. Ландрен? Ха, ён калісьці і ружовых сланоў бачыў. Нешта мне падказвае, што англічанін яшчэ швэндаецца па ваколіцах. Нібыта немцам адных тэрарыстаў бракуе, і так складана вярнуць парадак у краіну. Гучыць так, нібыта прысутнасць немцаў цябе цалкам задавальняе. Бядак. Спадзяюся, ён у бяспецы. Ну, а пакуль невядома, вып'ем за яго здароўе. І за здаровых рыб. Я пайду, дзядуля. Бяжы, цукерка. Гэй, Эрнест! У кавярні казалі, што разбіўся англійскі самалёт, а пілот яшчэ недзе хаваецца. Ага? Што? Дык ён жывы? Нешта сумняюся. Ну, так сказалі. А вы што робіце? Хто? Апошні ў штабе, таму на абед квашаная капуста! Чакайце мяне! Здаецца, котлетка адстала. Хлопцы, давайте сюды! Што, здарылася? Гастон бачыў кагосьці ў шалашы. Гэй, я збіраўся сказаць. Я бачу кагосьці ў шалашы. Упэўнены? Ды кажу вам, я бачу яго гэтаксама, як і вас. Ляжыць там пры дрэве.
Сябар або ворог? Там же не Фрыц? Поняття не маю. Там Калет! Не, Калет! Не! Ешьте свою капусту! Перемога! Калет, усё добра? Так, Бачили? Я ж казав, тут нехта ёсць. Вы англічанин? Ну, я пилот, англічанин. Імя лейтенант Дуглас. Мой самолет разбіўся ноччу. Здаецца, ён паранены. Хвіліначку, я спытаю. Are you very well паранены, містер? Чаго? Паспрабуйце самі, калі не падабаецца. Давайте я пагляджу вашу рану. Малым не глядзець. Як жа моцна вас зачапіла. Я апрацую рану, але важна, каб не трапіла інфекцыя. Яго шчыкалаткі разбітыя, пакуль ён не зможа хадзіць. Схаваем тут? і паклапоцімся. Так, гучыць круто! Схаваем салдата ў нашым штабе! Але ні за што нікому не расказваць. Слово Робінзона. Слово Робінзона! Ага. Наши хлопцы их наловили для вас. Вельмі смачна. Кажа, што смачна. Добра. Інфекцыі няма. Дзякуй, паненка, за перавязку. Кат мяне! Вы паглядзіце, тут улёткі на французскай. Што на іх? Нам трэба выкарыстоўваць усё для супраціву. Немцы падманваюць, яны амаль прайгралі вайну. Я і Марто будзем сачыць за пілотам, пакуль вы ў школе. Але будзе складана, ім трэба збіраць ураджай з П'ерам. Тады прыйдзем пасля школы. Прыдумаем нешта. Што гэта, бабуля? Гэта? Нешта мне падказвае, што прыемны сюрпрыз для вас дваіх. Сюрпрыз ад вашай мамы. Што? Пасылка ад мамы? Пакажы! Глядзі, бабуля! Яна вязала для нас. І тут ліст. Дай яго мне! Гэй! Эрнест. Трымай, але наступным разам моя чарга. Ладно. Мае даражэнькія, спадзяюся, што з вамі ўсё добра. Вельмі хачу сама адводзіць вас у новую школу. Не хвалюйцеся. Упэўнена, мы хутка будзем разам. Мы з вамі і тата. А гэтыя часы застануцца проста сном.
Люблю вас усім серцем, мама. О, знов цибуля. Як думаєш, там, де мама, так само буде війна? Ніколі. Фриці не пойдуть на Швейцарію. Їм потрібна Англія. А де Англія? Пілот далеко від дому? Не надто далеко. Просто перед нами, за морем. Мама мне прислала. Яна сама зв'язала. Думаеце, англічане прыйдуць па свайго пілота? Фрыцам яго не адшукаць. З параненымі нагамі ён сам нічога не зробіць. Як паведаміць брытанцам? Ды патэлефануем, скажам: «Алло, Лондан, у нас тут ваш пілот». Добра, дзеці, супакойцеся і пастройцеся. Ну што, дзеці, апошнім часам ёсць чым заняцца? О так, спраў па самыя вушы. Тройчы 4 – 12. Яшчэ плюс 2 – 14. Настаўнік. Так, Жан. Чаму тут вісіць партрэт Петэна? Ну, трэба разумець, што маршал – гэта галава французскай нацыі. І усе французы, уключаючы самых маладых, павінны аддаваць яму належнае. Петэн пятак! Петэн пятак! Цішэй, хто гэта зрабіў? Добра. Тройчы 6. Як маешся, Гастон? Да іх не пабяжыш? У што гуляюць сучасныя дзеці? Нешта цікавае? Ні ўва што? Ні ўва што мы не гуляем? Ні ўва што? Эрнест, англічанін хутка ад'едзе, як думаеш? О, нарэшце. Дзе вы двое былі столькі часу? Я ледзь не звар'яцела. Мы вярнуліся? Без цябе ўжо бачу. Бабуля, што здарылася? Рэне! Забралі Рэне! Што? Яны забралі дзядулю? Куды? У камендатуру. Гэй, Эрнест, ты спіш? Моя Калет, чаго ты не спіш так позна? Рэне? Рэне! О, мой Рэне! Дык што ім было трэба? Няма тут англічан, хай самі паглядзяць. Яны лічаць, што нехта хавае пілотаў наваколлі, таму і ціснуць на ўсіх. За дапамогу ворагам рэйха расстрэл! Нікчэмныя. Ці гэта мае сэнс? Хто настолькі дурны, каб хаваць пілотаў немцаў пад носам? Дзядуля! Дзядуля! Паспяшайцеся, дзеці. Вам нельга спазняцца ў школу. Паглядзі, немцы
Немцы пагражаюць смерцю тым, хто дапаможа англічаніну. Смеху варта, пустыя словы. Робінзона ў імня высачыць. Ведаеце што? Учора немцы дапытвалі тату. Гэтыя паскуды вышукваюць англічаніна. Пагражалі нават накіраваць эсэс сюды ў Гранжвіль. Трэба быць пільнымі. А што такое СС? Цішэй! Тата кажа, яны страшныя. І гэта не ўсё. Вышукваюць нейкага перапёлачніка. Напэўна, ён кіраўнік супраціву. Перапёлачнік? Дзіўная мянушка. А наконт пілота? Думаеш, варта трымаць яго ў штабе? Чакай, за намі сочыць Эрпан. Ён нешта падазрае? Не ведаю, трэба быць асцярожнымі. А калі ён здасць нас СС? Спадар Эрпан ніколі так не зробіць. Так, построиться. Добра, дзеці, яшчэ раз. 1, 2, 3. Святое полымя узносится з роднай зямлі разам з Францыяй. Вітае цябе маршал. Усе твае адданыя дзеці шануюць твой век. І на твой апошні загад адказваюць так. Маршал, вось і мы перад табою збаўца Францыі. Клянёмся табе служыць і ісці за табой. Гэта песня з маёй краіны. Мы сустрэнемся зноў, не ведаю дзе і калі, але адным сонечным днём мы сустрэнемся зноў. We'll meet again. Don't know where, don't know when. Так, атрымліваецца. Юнак, гэта табе. Гэта для мяне? Так. Мы сустрэнемся зноў, не ведаю дзе і калі, але адны... Гэй, ты! Што такое спяваеш? Як гэта разумець? Я чуў, што ты размаўляеш і спяваеш па-англійску. Цікава, дзе такая казурка могла вывучыць англійскую? Спадзяюся, ў школе вас такому не вучаць. Лепш выкладвай мне ўсё або што? Што тут такое? Хе-хе, ну, нічога? Так я і думаў. Хадзем, Гастон, хутка заняткі. Я гэтага так не пакіну. Гастон, ты звычайна так не спазняйся. Трэба быць пільнейшым. І праблем не будзе. Так, настаўнік, маленькая парада. Паглядзі на мяне. Трымай язык за зубамі. Не варта паўтараць усё, што чуў і пра што даведаўся. Ясна? Мне трэба ўбачыцца з палкоўнікам. Гэта вельмі важная інфармацыя, якую ён мусіць ведаць. Да пабачэння! До заўтра, дзеці. Не забудзьце паўтарыць песню перад заўтрашнім парадам. Ідыёцкі парад, дурня ўдаваць. Хвілінку. Сачыце за тым, што робіце. Навакол зграі ваўкоў. І тое, што вы, дзеці, не выратуе. Але мы нічога не робім. Клянуся. Ведаю, Жан. Хадзіце дадому. Я аднёс трохі ежы ў шалаш, ты ідзі, а мне трэба дапамагчы П'еру. Добра. Хадзіце, абшукайце ферму. Мама! Што тут робіцца? Гастон, даражэнькі, не бойся. Яны шукаюць англійскага пілота. Я ўжо сказала, тут нікога няма. У такім разе вам няма чаго баяцца, спадарыня. Вось ён. Дакладна, гэта ён нешта мармытаў па-англійску. Рухайцеся ўсё абшукаць. Хутка!
Вітаю, мой хлопчик. Я чув, ти ведаєш нейку англійську песню. Праспявай, калі ласка. Мы сустрэнемся зноў, не ведаю дзе. Дзе і калі, але адным сонечным днём мы сустрэнемся зноў. Ды ўсе яе ведаюць, хіба не? Палкоўнік, тут нікога? Ладно, мы згубілі досыць часу. Усё, сыходзім. Спадарыня Марто, перапрашаю за ўварванне. Але я быў упэўнены, гэта непаразуменне. А я ўпэўнены, што мы гэта яшчэ абмяркуем, гер Дюран. Здраднік! Дюран безгаловы! Які жахлівы паклёп! Дзякуй, Ота. Дзякуй за дзяцей. Гэта канец. Нельга больш трымаць яго ў шалашы. Скажыце, каб заўтра пайшоў. Надта небяспечна і для яго, і для нас. Але я не хачу, каб ён ішоў. Але гэта рызыкоўна, разумееш? Я не хачу, каб ён ішоў. Проста не хачу. Пачакай, Гастон, вяртайся! Маршал, вось і мы, перад табою збаўца Францыі. Клянёмся табе, служыць і ісці за табой. Маршал, вось і мы. Віват, маршал! Дзякуй, дзеці, выдатна. Можаце бегчы гуляць. Гэй, Калет! Хочаш са мной пагуляць? Хадзім на пляж. Хачу, але сёння ніяк. Наступным разам. Добра, Антуан? Маршал, вось і мы, перад табою збаўца Францыі. Клянёмся табе, служыць і ісці за табой. О, не! Дзе ён? Пайшоў дамоў. І рэчы свае забраў. Не сумуй, Гастон. Ён паправіўся і змог вярнуцца дзякуючы нам. Гэй! Ён пакінуў парашут. Зробім гамак? Гастон, англічанін пакінуў нешта менавіта для цябе. Ты яго любімчык? Праўда? Што гэта было? Гук з боку пляжа. Я не стамлюся паўтараць. На пляж строга забаронена. Там кругом адны міны. Туды хадзіць нельга. Антуан! Усе зразумелі, мэра. Тое, што здарылася з ім, можа здарыцца з кожным, калі не выконваць меры бяспекі. На пляж хадзіць строга забаронена, проста нельга. Смерць Антуана вельмі ўзрушыла спадара Эрпана. У першую сусветную ён згубіў сябра. Яны нават не развіталіся. На вялікае здзіўленне ён загаварыў з намі пра англічаніна. Сказаў, што пілот у бяспечным месцы і вельмі нам удзячны. І дадаў: Я так вамі ганаруся. Мы выратавалі англічаніна, але згубілі Антуана. Вось што такое вайна. Гатова. Спадар Эрпан сказаў, што мы мусім захоўваць надзею, а наш учынак паказвае мужнасць. Мы сустрэнемся зноў, не ведаю дзе і калі,
але адным сонечным днём мы сустрэнемся зноў. Сапраўдныя дзеці доўгіх вакацый. Гісторыя Мішлін Ланот. Гэта было ў 44-м, перад вызваленнем. Мы жылі каля Лілядама. Лілядам моцна бамбілі, бо тут захоўвалі Фау-1. Гэта ракеты, якія немцы пускалі па Англіі. Знаёмы маёй мамы пастаўляў сыр і масла, а ў нас былі прадуктовыя карткі. Ён гандляваў у сераду. Я брала карткі, сядала на ровар і ездзіла да яго. Адной раніцай я прачнулася пазней. Карацей, я спазнілася, і мама сказала ўжо не ехаць, бо ўсё разабралі. І я засталася дома. Самалёты з'явіліся імгненна, была страшэнная бамбёжка. Адна бомба трапіла ў краму. Усе з той чаргі загінулі. Так пачынаеш верыць у лёс. Шчыра дзякуем Кацярыне Варажун, Віленскаму беларускаму музею імя Івана Луцкевіча, Паўлу і Кацярыне Хівукам, Сяргею Адзянцу, Алесі Мірону Савановічам, Маланцы і Мацею Ваяйковым, Александру Стэльмачонку, Лявону Спірыдонаву, Яўгену Барановскаму і ўсім фундатарам за падтрымку.